Камуністычная ўлада замацавалася ў Гародні пасля Другой святовай вайны. Паводле савецкіх падручнікаў, тут, як і па ўсёй Беларусі, вялася адбудова гаспадаркі, жылога фонду і помнікаў архітэктуры. На самой справе, калі паглядзець гісторыю кожнага помніка паасобку, то выяўляецца, што новая ўлада, другія саветы, якіх называлі ў Гародні, не так ахоўвалі і аднаўлялі гістарычную спадчыну, як яе разбуралі і ўзводзілі свае будынкі без асаблівай мастацкай вартасці. У савецкія часы знішчэнне помнікаў архітэктуры часта звальвалі на нямецкіх акупантаў. Але калі правесці элементарную статыстыку, то выяснілася, што найбольшыя разбурэнні ў нашых гістарычных гарадах і мястэчках нарабілі якраз камуністычныя ўлады пасля Другой святовай вайны. Гэта добра відаць на прыкладзе горада, які лічыцца найбольш захаваным у плане помнікаў архітэктуры – Гародня. Дарэчы, афіцыйна назва горада Гродна таксама ламаная гістарычная беларуская назва Горадзін. А Гародняй горад сёння называюць яго беларускамоўныя жыхары. У Гародні знішчэнню падвяргаліся не толькі асобныя помнікі, але сама планіровачная структура горада. Зносіліся цэлыя кварталы. У 19 стагоддзі Расія ламала Гародню і будавала сваё, каб з еўрапейскага горада зрабіць расейскі. Але найбольш апантана горад знішчала савецкая камуністычная ўлада, як кажуць у Гародні другія саветы, якія прыйшлі ў 1944 годзе. Пагаворым пра тое, як, калі і навошта знішчалася гарадзенская архітэктура і само гістарычнае аблічча каралеўскага горада. Ці ўрэшце канкрэтна што знішчана, ці ўдасца нам што-небудзь аднавіць. Нягледзячы на артабстрэлы і бамбардыроўкі Гародні нямецкай і савецкай авіяцыяй падчас Другой святовай вайны, старая Гародня ў асноўным ацалела. Новая камуністычная ўлада атрымала горад, выгляд якога сфармаваўся пераважна ў 17-18 стагоддзях з некаторымі зменамі і пабудовамі стагоддзя 19-го, часоў расійскай імперыі. Гародня мела класічную барокавую планіроўку, плаўнай дугой выгнутыя вуліцы і каталіцкія храмы на ўсіх ключавых пунктах, размешчаныя так, што перад вачамі мінака, куды б ён не ішоў, увесь час знаходзіўся касцёл. Камуністы з іх ваяўнічым атэізмам не маглі адразу агулам знесці ўсе культавыя будынкі, у тым ліку з-за вялікай колькасці вернікаў у горадзе, які да 1939 года знаходзіўся ў польскай дзяржаве. Пачалі з пашкоджаных і з тых, дзе не было службаў. Самым галосным стала ўзарванне ў 1961 годзе фарнага касцёла 16 стагоддзя, вядомага як фара Вітаўта. Была знесеная большасць гэтак званых баснійскіх дамкоў на вуліцы Ажэшка, а ў канцы 60-х гадоў у гістарычнай частцы горада ўзвялі будынак аблвыканкама, што стала пачаткам знішчэння і перабудовы ўсёй ваколіцы, знясення карчмы 18 стагоддзя, засыпання рэчышча гараднічанкі дзеля стварэння плошчы Леніна. Ад вялікага гістарычнага ансамбля, створанага Антоніем Тызенгаузам у гарадніцы, засталося толькі некалькі будынкаў. Унікальнымі аб'ектамі ў Гародні былі каралеўскія загарадныя сядзібы, збудаваныя Станіславам Аўгустам Панятоўскім у гарадскіх прыгарадах Панямуні і Станіслававе. Яны моцна парушаныя жылой і прамысловай забудовай савецкіх часоў. У гістарычныя жылыя будынкі ў цэнтры горада не праводзілася гарачая вада. Людзей рыхтавалі да перасялення, а дамы да зносу. У пачатку 80-х гадоў дайшла чарга да будынку чыгуначнага вакзала 19 стагоддзя. Фактычна, уся пасляваенная гісторыя гістарычнай Гародні – гэта гісторыя яе разбурэння. Пасля вайны ў горадзе не ўзведзена ніводнага будынка, які б меў несумненную мастацкую вартасць. Драматычны тэатр, збудаваны на месцы кляштара бернардзінак 80-е гады з прэтэнзіяй на арыгінальнасць,
у старым горадзе выглядае проста недарэчна. Найбольш маштабнае буйное ўварванне у гістарычную жывую тканіну горада Гародні адбылося тут, в гэтым месцы, на мяжы паміж горадам 17 стагоддзя і 18 стагоддзя раёнам Гарадніца, дзе адбывалася асноўнае будаўніцтва Антонія Тыценгауза. У 70-е гады, 80-е гады тут было ўсё перароблена. Гэта мясціна, дзе мы зараз стаім, это гарадзенская Швайцарія. Тут рэчка Гараднічанка праходзіла. Яна на паштоўках есть 19 стагоддзя з подпісам гарадзенская Швайцарія. Але тут вырашыла зрабіць сваё гняздо савецкая ўлада. Будынак аблвыканкама з двух частак складаецца. Першая збудавана 60-е гады, а дзеля будаўніцтва гэтага кубічнага квадратнага будынка быў знесены цэлы гістарычны квартал старого горада. Я яго яшчэ памятаю. Я тут вучыўся у першай палове 70-х гадоў. На гэтым месцы, дзе зараз будынак, стаяла адна такая пабудова вельмі цікавая часоў Тыценгауза 70-х гадоў 18 стагоддзя, карчма Галота, па-польску Ненза называлася. Это все было полностью знесено, каб сюды села савецкая ўлада. Расказвалі, што прапаноўвалі абласным чыноўнікам збудаваць сядзібу ў новым парку, але это трошкі далей ад цэнтра горада. Яны влезлі менавіта ў самы цэнтр. А потым была засыпаная вся даліна Гараднічанкі, зробленая плошча спецыяльна, каб тут паставіць помнік Леніну, і за помнікам Леніна будынак гарадскога камітэта камуністычнай партыі. І тут жа пачынаецца ансамбль, который запачаткаваў, збудаваў, развіў Антоній Тыценгаус. І там таксама відное ўрванне, той будынак родна грамадзян праекта. Ужо здаецца, хто архітэктары павінны разумець вартасць этого комплекса архітэктурных помнікаў, але яны санкцыянавалі, запраектавалі і ўсадзілі гэтую пачвару. На вуліцы Ажэшка па дарозе з цэнтра на чыгуначны вакзал увагу мінакоў прыцягвае незвычайны домік. Маленькі домік, нібы ўросшы ў зямлю на ўзбоччы вуліцы сярод дамоў 20-го стагоддзя. Але гарадзенцы ведаюць, што гэты домік не адзін тут стаяў. Гэта так званы басняцкі дом, збудаваны ў часы Тыценгауза ў 70-е гады 18 стагоддзя. Па тыпавому праекту было два таких тыпавых праекта спецыяльна для майстроў мануфактураў Тыценгауза і для аховы гэтых мануфактураў збудавана. Уздоўж улицы Ажэшка, которая называлася Віленская, а потом Раскоша, па двух баках сіметрычна стаяла 20 дамкоў. Большасць з іх яшчэ была цэлая пасля Другой святовай вайны, і потым была абсалютна цалкам амаль знесена, і застаўся толькі гэты адзіны домік, які апушчаны ўніз, таму што вуліца нарастала за гэты час, слаі асфальта павялічваліся, і гэта вот адзіна, што засталося ад унікальнай забудовы, которая яшчэ такога тыпа прыблізна, але не такога ёсць у паставах нашых і ў літувіцкім Шаўляі. І зараз гэты домік по свайму прызначэнню выкарыстоўваецца. Тут знаходзіцца дамок рамёстваў. А уяўляеце, каб это былі все 20 тут стаялі ў Гародні. Адзін з самых драматычных і самых вядомых выпадкаў бурэння старой гародняй камуністычнай улады – гэта знішчэнне Фара Вітаўта. Фара Вітаўта – это назва касцёла 16 стагоддзя, збудаванага каралём Стэфанам Баторыем для езуітаў, якія адмовіліся ад гэтага шчодрага дара, і аграмадны касцёл, збудаваны ў стылі рэнесансу, в асноўным стаў прыхадскім фарным касцёлам. Ён прастаяў ад 1580-х гадоў да 1961 года. Гэты касцёл быў ключом усёй кампазіцыі старой часткі горада. Ён быў архітэктурнай дамінантай. У ім мяняліся канфесіі. Калі прыйшла Расія ў канцы 18 стагоддзя, то з цягам часу, пасля пажару ў 19 стагоддзі, гэты касцёл перабудавалі на праваслаўную царкву, дабудавалі купалы цыбуліны. Потым, пасля Першай святовай вайны, калі тут уладкавалася польская ўлада, польская міжваенная рэспубліка, гэты касцёл зноў быў перабудаваны яго верх, цыбуліны знесеныя і пастаўленыя такія гатычныя вежы, гатычныя прыкметы. І ў такім стане ён быў да канца вайны. Пасля вайны вмясціліся ўстановы ДАСААФ, быў склад ДАСААФ. І ў 1961 годзе, калі
абсалютна цэлы помнік, за выключэннем, можа быць, дзіравага даху, у некаторых месцах не было дахоўкі, быў знесены патаемна уночы ў лістападзе. Адмыслова запрошаныя з Петербурга, з Ленінграда падрыўнікі, якія там практыкаваліся на бурэнні руінаў петербургскіх пасля нямецкіх абстрэлаў, дасканала аблічылі, залажылі зарад, помнік падняўся ўверх, апусціўся, але шмат людзей гэта бачылі, пра гэта ведалі. І такая галосная была справа пра знішчэнне фары Вітаўта, што ў пачатку 90-х гадоў, калі Беларусь здабыла незалежнасць, тут былі праведзены археалагічныя раскопкі. Я ў тых раскопках браў непасрэдны ўдзел, а грамадны касцёл ад канца да канца сквера. Выдатныя падмуркі до 2,5 метраў шырынёй. Он мог стаяць яшчэ вякі. Распачалася справа, каб гэты касцёл хаця б увесці культурны зварот, каб пачаць яго адбудову. Але кончылася гэта тым, што настолькі голасна стала, настолькі грамадскасць у гэтым была абураная адсутнасцю помніка ў цэнтры горада, што ўлады паставілі вось такі помнік на памін. І хоць это ад пачатку быў будынак каталіцкага касцёла, тут памяць і пра каталіцкі касцёл, і пра праваслаўны храм. Такім чынам, пытанне нібыта пра аднаўленне фары Вітаўта закрытае. Станіславова, калісьці прыгарад Гародні, загарадная сядзіба дача апошняя караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Вельмі дасканала зроблены комплекс архітэктурны, аўтарства знакамітага гардзенскага архітэктара італьянца Джузеппе Сакка. Засталася ад гэтага комплекса і сама дача, сам будынак каралеўскі. Засталіся гаспадарчыя пабудовы і нібы на што наракаць. Але тут вельмі выразна відаць бесцырымоннае, абсалютна бесцырымоннае ўмяшальніцтва савецкіх архітэктараў, савецкіх уладаў у гэты унікальны комплекс. Побач з дача літаральна ў 20 метрах збудаваны пачварны панельны дом шматпавярховы у 70-е гады 20-го стагоддзя. Сам гэты комплекс, які складаўся, акрамя іншага, з выдатнага парку, парушаны, збудаваныя жылыя дамы і побач з каралеўскай дачай. І збудаваны корпус у парку аграрнага універсітэта. Дарэчы, у дачы самой знаходзіцца кафедра гэтага універсітэта, дзякуючы таму яна ў добрым стане, універсітэт яе даглядае. А ў будынках фальварчых, гаспадарчых знаходзіцца парк трактарны, машынны, гэта аграрнага універсітэта, таму ён яшчэ цэлы. Але, акрамя іншага, вот эта вот алея, якая вяла ад сённяшняга гарадзенскага зоапарка на гару, на якой знаходзіцца дача, яна высечаная, выразаная, парушана тым, што збудавалі побач з ёй такі даволі пачварны корпус фабрыкі, Гродна-Торгмарш, так называецца гэта фабрыка. А саму вуліцу, которая вядзе да гэтай дачы, назвалі вуліцай Ціміразева, аграрны універсітэт, Ціміразеў вучоны батанік, паставілі помнік Ціміразеву перад дачай Станіслава Аўгуста, на якой захавалася манаграма караля. Перад ім стаіць помнік, і незнаёмыя сітуацыі людзі часамі лічаць, што это помнік каралю здалёк. Не, это помнік расійскаму вучонаму Ціміразеву. І асабліва шкада гарадзенцам, мне таксама, як гарадзенцу, асабліва шкада, што гэта мог быць унікальны комплекс, такія, як Лазенкі ў Варшаве, трохі, можа быць, меншы. Это мог быць комплекс, которым Гародня магла ганарыцца і вся Беларусь. Выдатны дамочак на пагорачку. Цікавейшы парк, ад которага засталіся толькі парэшткі. Гаспадарчыя грамадныя пабудовы. Тут не проста дача, тут быў маёнтак, тут была гаспадарка. І ўсё гэта пакроена, парэзана, вставленыя дамы архітэктуры, прабачце, барака, бо гэтая дача збудавана у стылі позняга барока, і тут побач савецкая архітэктура тыпу барака. І самае страшнае, што ўжо гэтыя страты ўжо тут не вярнуць. Калі царская Расія імкнулася зрабіць горад падобным да расейскіх, то камуністы дадалі яшчэ іншы крытэрый, менавіта класавы падыход. Глядзелі, ці звязаны помнік з эксплуататарамі, магнатамі, святарамі, каралямі. А па гэтаму крытэрыю ў Гародні да знішчэння пасавала літаральна ўсё. Савецкае знішчэнне помнікаў архітэктуры, гістарычнай планіроўкі мела сістэмны,
планавы характар. Ствараліся, распрацоўваліся генеральныя планы развіцця горада на дзесяцігоддзі. І калі ў раздзеле новабудоўляў выконвалася далёка не ўсё, дык у справе бурэння старых будынкаў все было наладжана як след. За час кіравання лукашэнкавых вертыкальшчыкаў знішчана агульная атмасфера старога горада, якую стваралі нават дробныя дэталі, ацалелыя каваныя балконы, дзвярныя ручкі на фігурных разных дзвярах, дзе-нідзе пліткі тратуара з даваеннымі яшчэ надпісамі. Нібыта вядуцца рэстаўрацыйныя працы, але на самой справе гэта імітацыя рэстаўрацыі і пабудова так званых новадзелаў, што добра відаць на прыкладзе адбудовы старога замка. Ствараецца бутафорія. Савецкае разбурэнне гародні працягваецца.